У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Благословленная ты, Мария, бо носила Створителя свету, ты народила того, хто створив Тебе, і навеки застаєшся панною. Гэтымі словамі распачынаем літургію святой мшы ў суботу, дзень, калі асаблівым чынам ушаноўваем найсвяцейшую панну Марію. Тая, праз якую ўсё сталася, хочам сёння ушанаваць, але таксама і падзякаваць ёй за тыя шматлікія рэчы, якія адбываюцца ў нашым жыцці, на які, быць можа, мы не вельмі часта звяртаем увагі, або нават вельмі часта прыпісваем гэта здарэнню, або нават самім сабе. Таму сёння дзякуем, Найсвяцейшая Панна, за ўсё тое, што ты нам учыніла і што нам дала. Гэтая святая мша складковая, яна ахвяравана ў інтэнцыі падзякі за атрыманыя ласкі з просьбай о далейшай апекі, здароўя для Васілісы, Антона, Кацярыны, Анастасіі, Артура і Анны. А таксама аб здароўі і Божым благаслаўленні для сям'і Баталавых, Мацвея, Алёны, Ігара, Наталлі, Максіма і Марыі. І аб апецы Маці Божай, здароўі і патрэбных ласках для Віктара, Тацяны, Кацярыны, Паўла і Ядвігі. А мы, стоючы перад Панам, прызнаемся, што слабыя і грэшныя. Спавядаюся Богу Усямагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбанням. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Панну Марію, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога наша. Нехай змілуецца над намі Бог Усямагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас до жыцця вечнага. Amen. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молімся. Милосердный Ойче, сёння мы з радасцю ушаноўваем Найсвяцейшую Маці Твайго Сына. Просім Цябе праз яе заступніцтва, дапамажы нам у слабасці нашай, каб мы, пакінуўшы свае грахі, маглі ўдасканаліцца ў цнотах, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Amen. Чытанне паслання да габрэяў. Браты, праз Езуса будзем няспынна прыносіць ахвяру хвалы Богу, гэта значыць плён вуснаў, якія дзякуюць імені ягоннаму. Не забывайце пра дабрачыннасць і еднасць, бо такія ахвяры падабаюцца Богу. Слухайцеся настаўнікаў вашых і падпарадкоўвайцеся ім, бо яны чуваюць над вашымі душамі, як тыя, хто будзе здаваць справаздачу, каб яны рабілі гэта з радасцю, а не уздыхаючы. Інакш гэта не прынясе вам карысці. А Бог спакою, які ўваскарсіў з мёртвых вялікага пастыра авечак, Пана нашага Езуса Хрыста, праз кроў вечнага запавету, няхай удасканаліць вас ва ўсялякай добрай справе, каб вы выконвалі ягонную волю, робячы сярод вас тое, што падабаецца яму, праз Езуса Хрыста, якому хвала на векі вечныя. Амен. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Пан пастыр мой, не буду мець
дазваляе спачываць мне на зялёных пашах, да водаў спакойных вядзе мяне, ён душу маю пажыўляе. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы, накіроўвае мяне на сцежкі справядлівасці дзеля імя свайго. Калі нават пайду далінай смяротнага ценю, не буду баяцца зла, бо ты са мною. Твой жезл і твой посах мяне суцяшаюць. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Ты стол для мяне накрываеш на вачах маіх ворагаў, намашчваеш галаву маю алеем, келіх мой перапоўнены. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Сапраўды дабрыня і міласэрнасць твая будуць са мною ва ўсе дні жыцця майго, і пасялюся я ў доме Пана на доўгія дні. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Овечки мае слухаюць голас мой, кажа Пан, і я ведаю іх, і яны ідуць за мною. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. З духом твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Марка. Хвала тобі, Пане. У той час сабраліся апосталы да Езуса і расказалі яму ўсё, што зрабілі і чаму навучылі. І ён сказаў ім: «Пайдзіце адны ў пустыннае месца і крыху адпачніце, бо так шмат людзей прыходзіла і адыходзіла, што нават не было ім калі паесці. І адплылі яны ў пустыннае месца на чаўне адны. І ўбачылі, што яны адплылі, і шмат хто даведаваўся, і пешкі збегліся туды з усіх гарадоў і апярэдзілі іх. Вышаўшы, Езус убачыў мноства людзей і злітаваўся над імі, бо яны былі як авечкі без пастыра, і пачаў іх вучыць многаму». Гэта слова Пана. Хвала тобі, Христе. Дадзім на хвілінку. Браты і сёстры, мы сёння ў гэтым фрагменце Евангелія чуем цікавае выдарэнне, цікавае. Езус пасля пэўнага адпачынку, бо так мы чуем, што так шмат людзей прыходзілі да яго, што не мелі часу адпачыць, паесці. І Езус кажа менавіта вучням: «Пайдзіце адны ў пустыннае месцы, крыху адпачніце». Бо адпачынак патрэбны. Нема без адпачынку магчымасці цэлы час паўніць некую місію чи спаўняць свае абавязкі. Мы гэта дакладна разумеем і ведаем. І мы чуем, што яны адплылі ў пустыннае месца на чаўне адны. То есть адплылі, бо, напэўна, у тым месцы знайсці такога месца пустыннага было вельмі цяжка, бо здаецца, што па следу шлі гэтыя ўсе людзі, якія прыходзілі паслухаць Езуса, паслухаць яго, пабыць з ім, можа таксама прыйсці са сваімі праблемамі, бедамі. І мы чуем, што людзі ўбачылі, што яны адплылі, і шмат хто даведаўся. І туды пешкі збегліся з усіх гарадоў і апярэдзілі іх.
напэўна, разумелі, што дзе могуць яны прышвартавацца, ну бо, напэўна ж, не ў кожным месцы можна было, праўда, прычаліць і, напэўна, беглі туды, дзе больш-менш разумелі, што там, напэўна, яны прыплынуць. І так сталася. Але калі яны прыплылі, яны бачаць, што ўжо натоўпы там іх чакаюць. Што цягнула гэтых людзей да Езуса, а таксама і да яго вучняў? Бо сёння мы чуем, бо першы сказ, які трошкі можа губляецца у гэтых падзеях, гэтых пераплыванні, гэтых натоўпах людзей, гэта тое, што сабраліся апосталы да Езуса і расказалі яму ўсё, што зрабілі і чаму навучылі. А вось менавіта яны вярнуліся з гэтай першай сваёй місіі, да якой Езус іх прыгатоўліваў, да першай свайго такога самастойнай дзейнасці. Гэта была менавіта наказ Езуса, каб пайшлі у кожную мясціну, там, дзе сам меўся прыйсці. Памятаеце, напэўна, што ён казаў: не бярыце з сабой ані грашэй, ані торбы, ані 2 пар сандаляў. Ідзіце, да, так, як вось вы цяпер ёсць, без прыгатавання. Ідзіце і абавяшчайце. Даў ім уладу над злымі духамі, даў ім уладу таксама лічыць хваробы. Але самае дзіўнае і самае прыгожае ў тым, што вось менавіта іх здольнасць і гатоўнасць пайсці адразу. Бо мы, калі, быць можа, Езус нас заклікае да нейкай місіі ў нашым жыцці, якую, быць можа, мы ўжо выконваем, альбо да якой яшчэ прыгатаўліваемся, да этой місіі мы хацім прыгатавацца, да, забяспечыцца. Это, ведаеце, як з будовай дома. Хто-то хоча пабудаваць дом, але на пачатку трэба сабраць нейкія грошы. Потым закупіцца, там, не ведаю, там, праўда, нейкімі блокамі, панелямі, знайсці іншыя нейкія патрэбныя да будовы сродкі, рэчы. І толькі ўжо тады, потом, калі, здаецца, ўсё ёсць, вось цяпер можна вырушыць уже на нейкую будову. І з адной стороны, гэта па-людску кажучы, так павінна быць, бо было б дзіўна, што я хачу будаваць дом, і ўжо вось цяпер іду і будую, не пабудуеш, нават калі грошы маеш, праўда, трэба знайсці, трэба праект зрабіць, палічыць, сколькі, чаго, гэта патрабуе нейкае прыгатаванне, нават час праекта. Але, канешне, мы цяпер не кажам пра будовы нейкія фізычныя, сёння мы кажам пра будовы духоўныя. Вось гэта адразу вось такая собранасць вучняў, што яны адразу гатовыя пайсці і гатовыя абвяшчаць. Мне прыпамінаецца такі ў нас тут у Гродзенскай дыяцэзе ёсць ксёндз Андрэй. Ён калісь, як яшчэ быў дыяканам, паехаў на місію ў Бразілію, хіба на паўгода ён быў у Бразіліі, у такой супольнасці, такія там 2 святара, Антанела, служаць Антанела і другі, як яго забыўся. Яны заснавалі такую супольнасць «Міласэрная любоў», штосьці так, павылётвала мне з головы. Але так чи інакш, гэта такая місійная евангеліцкая супольнасць, евангелізацыйная. Яны жылі там у гэтай супольнасці, ён жыў у гэтай супольнасці і, кажа, было вельмі ўсё як у войску. Павінна было быць все пад'ём, прыкрыты, сабраныя ложак, вельмі роўненька, як у войску. Але часамі практыкавалася такое, што моладзь з гэтай супольнасці выходзіла на вуліцу і куды, вось, як кажуць, глаза глядзелі, туды яны вырушалі, не беручы за сабой нічога. Можна сказаць, конечно, Бразілія там цёпла, там нема, там не трэба там нейкіх рэчаў, можа цёпла аж такіх браць. Нават не пра гэта мова, напэўна, там нейкі рюкзачок з сабой узялі, але не бралі ні грашэй, толькі святое пісанне, ружанчык, і вырушвалі у напрамку, куды вочы глядзяць. І так ішлі ад месца да месца, яны шукалі моладзь пагубленую, наркаманаў, начавалі пад мастамі разам з імі і маліліся з імі. І вельмі шмат адбывалася навяртанняў. Праз гэту малітву вельмі часта Бог кранаўся гэтых апушчаных, гэтых пакінутых маладых людзей, якія ўжо фактычна, праўда, засталося ім толькі ад нейкай перадазіроўкі памерці ці ад ужо нейкай хваробы. І так вось менавіта дзейнічаў Бог. Яны казалі, нам ніколі не было праблем, што паесці. Нам заўсёды Бог даваў, што нам хто-то даваў паесці.
да, што нам нічога не было патрэбна, мы не думалі, мы зналі, што прыйдзем, Бог паклапоціцца аб тым, чтоб мы не былі галодныя. Если нам было патрэбна што-то, заўсёды знайшоўся той чалавек ці людзі, якія нам у чымсьці дапамаглі. Чаму я на гэтым заакцэнтаваў сёння ўвагу? У тым, што у хрысціянстве мы пакліканы да хуткасці. Мы не маем часу так шмат, ані часу нашага жыцця, а не мае час гэты свет, які так хутка змяняецца, як хутка ляціць, на тое, каб да чаго-то прыгатоўлівацца. Мы сёння маем шмат, а можна сказаць, максімальныя магчымыя сродкі, якія нам дае Бог для таго, каб дзейнічаць. Для таго, каб дзейнічаць. І вось менавіта, вярнуўшыся ўжо да Езуса, мы чуем, яны радаваліся, расказалі, што зрабілі, чаму навучылі людзей, як это ўсё адбывалася, да? І пасля гэтага Езус кажа: добра, ідзіце, адпачніце. І пераправіліся на гэтым чаўне, прычалілі і зноў бачаць натоўпы людзей. Было іх вельмі шмат. І разам з ім выйшаўшы Езус, убачыў мноства гэтых людзей, злітаваўся над імі і, як кажа евангеліст Марк, што яны былі як авечкі без пастара, і пачаў іх вучыць многаму. Здаецца, ну як? У народзе, дзе права дзяржаўнае было права рэлігійнае, дзе равінаў і всякіх вучоных у пісанні было вельмі шмат. Як так сталася, што гэтыя людзі былі як авечкі без пастара? Чаму так сталася? З якой прычыны? Езус, мы чуем, злітаваўся, да? Злітаваўся над імі, бо былі як авечкі без пастара. Сёння, напэўна, да нас гэта пытанне, бо сёння Езус ёсць у кожным хрысціяніне. Больш, можа, лепей скажу так, што сёння Езус хоча нашы рукі, нашы вусны выкарыстоўваць для таго, каб несці сваё Евангелие, каб несці добрую навіну, рукі, каб дакранацца, каб благаслаўляць. Што сёння з намі, хрысціянамі, сталася? Што мы сёння адмаўляемся менавіта дзелаць тое, што дзелаў Езус 2000 год таму назад. Бо сёння за хвіліну мы яго прымем у святой камуніі і зноў атрымаем тую ўсю моц, якая ёсць у Езусе. Памятаеце, пан Езус сказаў, што і большыя рэчы учыніце. Ён нам гэта казаў сваім вучням. І большае за тое, што учыніў я, вы учыніце. Таму за пасрэдніцтвам Найсвяцейшай Марыі Панны, якая з'яўляецца найлепшая настаўніца, якому нас можа і хоча ўсяму навучыць, просім асаблівым чынам, каб мы захацелі, маглі быць прадаўжэннем рук, ног, вачэй, вуснаў пана Езуса і ў гэтым свеце насамрэч несці тое, да чаго мы пакліканы. І не быць ацяжалымі, не быць маруднымі, але толькі хуткімі, прагнучымі менавіта дзяліцца тым, што атрымалі, вядома, як атрымалі, як захацелі атрымаць. Як кажуць, з пустога і Саламон не нале, праўда? Але если захацелі, если атрымалі, то прагнем гэтым дзяліцца. Бо на гэта сёння свет чакае, вельмі патрабуе, а часу вельмі мала. Амен. Праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі, Маці Касцёла, скіруем да Бога нашыя просьбы. Молімся за Касцёл, каб абараняў веру, атрыманую ад апосталаў, Цябе просім. Молімся за людзей, якія апынуліся ў алкагольнай залежнасці, каб Бог дапамог ім знайсці сапраўдны сэнс жыцця, Цябе просім. Молімся, каб кожная маці брала прыклад з ахвярнай любові Божай Маці, Цябе просім. Молімся за спаведнікоў, каб з пакорай і любоўю ядналі людзей з Богам у сакраменце святой споведзі, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Праз заступніцтва Найсвяцейшай Марыі Панны дзякуем пану Богу за атрыманыя ласкі з просьбай о далейшай апеку, здароўя для Васіліса, Антона, Кацярыны, Анастасіі, Артура, Ганны, аб здароўі і Божым благаслаўленстве для сям'і Баталавых, Мацвея, Алёны, Ігара, Наталі, Максіма, Марыі і аб апецы Маці Божай, здароўю патрэбных ласкаў для Віктара, Тацяны, Кацярыны, Паўла і Ядвігі, Цябе просім.
Слухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы не забывалі дзякаваць Богу за дары, якімі Ён нас няспынна адорвае, Цябе просім. Слухай нас, Пане. Пане наш Божа, выслухай узнесеныя да Цябе просьбы і ўчыні, каб мы, радуючыся Тваім дарам, праслаўлялі Цябе, даўцу усялякіх дабротаў, праз Хрыста, Пана нашага. Вітай, Марія, Христова Маті, дозволь нам грешним Тобі честь дати. Прийми ти наші просьби низькие, за нас молися. Вітай, Марія, прийми ти наші просьби низькие, за нас молися. Вітай, Марія. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усямагутны. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свайго, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Спрадвечны Божа, аддаючы пашану маці Твайго Сына, пакорна Цябе просім. Няхай святая ахвяра, якую мы Табе складаем, праз ласку Твою учыніць нас саміх для Цябе вечным дарам, праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм Гори серце, узносим їх до Пана. подякуєм Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча ўсямагутны вечны Божа, і каб мы аддавалі Табе належную хвалу, благословлялі Цябе і праслаўлялі, успамінаючы найсвяцейшую Маці Панну Марыю. Яна праз дзеянне Духа Святога зачала Твайго адзінароднага Сына і, захоўваючы хвалу дзявоцтва, дала свету спрадвечнае святло Езуса Хрыста, нашага Пана. Праз Яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім Цябе, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, свяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету,
якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў, гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Obwieszczają śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznają Twoje воскресение i czekają Чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ему бачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, со святым Юзафом яе абраннікам, со святымі апосталамі, святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, пра Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ojcze Всемогутny, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, празуще веки вечные. Amen. Молимся до Отца Небесного, як нас навучив Єсус Христос. Ojcze nasz, który jest u niebie, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім, супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоей воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим Перадайце бліжняму знак супакою. всем. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя, пакліканыя на вячэру ягонную. Я не варты, каб ты браў на мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздоровлена душа моя.
прославляю с верой, Боже мой, Тебе. Ты под видом хлеба скрытый для меня. Тебе мое сердце покорается, пред Твоею величу все зменшается. Тебе мое сердце покорается, пред Твоею величу все зменшается. Наши почуті помиляются, только словы веры тут справджаются. Что сказал Сын Божий, правда вечная, Слову Его верить справа певная. Что сказал Сын Божий, правда вечная, Слову Его верить справа певная. Боскость Твоя укрытая на крыжи была, тут же и человечность, кто ена Твоя. Як злочинець на крижі, з вірою визнаю, що Ти Бог і чоловік, збав душу мою. Открий мої очі, каб бачить Ісуса, Його полюбив я, ближей стать имкнуся. Открий мої уші, каб мог Його слухать. Открий моє серце, познать дай Иисуса. Молимся. Милосердный Боже, отдаючи пашану Маті Твоего Сына, мы приняли сакрамент вечного збавлення. Просим Тебе, щодро надели нас усіми потребными ласками, каб мы неспинно удосконаливалися у христианских цнотах, праз Христа Пана нашого. Амен. Велике дякую за дар супольної молитви. Нехай наше служення вучняў Пана Езуса заўсёды будзе служэннем дынамічным, распалена вялікім прагненнем і добром іншага чалавека. Таму на гэты дзень прыміце, на гэты вечар прыміце Божае благословенство. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Гвязда слично встаняла, często Христа Мария, до Тебе się uciekamy, о Мария, Мария, до Тебе się uciekamy, о
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało